Адседзіцца не атрымаецца. Што і чаму Беларусь губляе з-за саўдзелу ў расійскай агрэсіі супраць Украіны? Замест помпы пшык, біятэхналогіі, як выявілася, не па зубах Лукашэнку. Ну і рэпрэсіі, вялікага розуму не трэба, каб ваяваць з кнігамі, замест таго, каб іх чытаць. 7 красавіка, аўторак, 19 гадзіна, аб'ектыў я, Валер Руселек, вітае гаспадарства і запрашае на выданне. Міністэрства замежных спраў Расіі сёння рассыпалася ў пагрозах краінам Балтыі. Тыя, на думку расійскіх уладаў, даюць паветраныя калідоры для пралёту украінскіх беспілотнікаў, што атакуюць парты ў Ленінградскай вобласці Расіі. Пры гэтым аніякіх пацверджанняў сваім абвінавачванням расейцы не прыводзяць. Тым часам, праз атакі ЗСУ, Расія ўжо страціла блізу паловы магутнасцяў экспарту нафты. Б'юць гэтыя страты і па нашай краіне. Пад пагрозай экспарт ва ўлюбёную Лукашэнкам далёкую дугу. Таму працягне Антон Бяздольны. Раніцай аўторка ЗСУ атакавалі парты ў Ленінградскай вобласці Расіі. Гэта як найменш 6-ы удар за апошнія 2 тыдні. Пра збіццё 20 беспілотнікаў паведаміў губернатар рэгіёну Александр Драздзенка. Аднак пра наступствы ён не кажа. Паводле украінскіх маніторынгавых каналаў найбольш пацярпеў ад атакаў украінскага боку порт ва Усть-Лузе. Мяркуецца, што там знішчаныя ці пашкоджаныя каля траціны рэзервуараў. Паводле звестак з заходніх медыяў магутнасці Расіі ў адпраўцы нафты і нафтапрадуктаў знізіліся амаль на 40%. Расійскія ўлады не даюць інфармацыі пра страты ад удараў БПЛА. Туда подходит труба Транснефти, это основной трубопровод. Если там вот именно этот терминал пострадал, то его заменить тоже не так быстро. Все можно починить и заменить, да, но полностью парализовать работу порта – это не такая уж невыполнимая задача. Праз праблемы балтыйскіх партоў Расіі церпяць і беларускі экспарт. Супольнасць чыгуначнікаў Беларусі паведаміла, што апошнія дні адгрузка нафтапрадуктаў з беларускіх НПЗ ў кірунку партоў у Расіі упала амаль чым удвая – з 10-14 составаў штодзённа да 5-6 пасля пачатку атакаў. Як доўга гэта будзе дліцца, як наколькі гэта зацягнецца, рамонты, ці будзе Украіна біць ізноў. Калі недоўга, калі толькі некалькі дзён, нічога не будзе, беларускі экспорт гэтага не адчуе. Калі гэта будзе з нейкай перыядычнасцю, нават не ўвесь час там стаяць, нават не патрэбна, каб яно ўвесь час стаяла, так? Досыць, калі вось там, не ведаю, тыдзень ён стаіць, там 2 тыдні працуе, потым тыдзень ён апять стаіць. Гэта ўжо будзе вельмі значны удар па беларускаму экспорту. На пачатку тыдня агенцтва Bloomberg пісала, што Усть-Луга аднавіла адгрузку нафты. Ці закранула гэта беларускае паліва, невядома. Няма афіцыйных звестак пра гадавыя аб'ёмы экспарту праз гэтыя парты. Паводле крыніцаў агенцтва Reuters, летась штомесяц праз усе расійскія марскія тэрміналы наша краіна экспартавала каля 140 тысяч тонаў паліва. Гэта прыкладна 5-я частка магутнасцяў беларускіх НПЗ. На пачатку гэтага года, да таго, як пачаліся атакі з Украіны, беларускія НПЗ павялічылі аб'ёмы экспарту праз Расію да 170 тысяч тонаў паліва на месяц. На Усть-Лугу припадало каля 40% объемов. Там еще возникла серьезная проблема. Я думаю, что в Беларуси примерно та же самая возникла проблема. Проблема из Приморской Усть-Луги уходила не только нефть, но и мазут. Это продукт переработки, он избыточен. В России столько мазута не нужно. И если его не вывозить, просто на нефтеперерабатывающих заводах емкости с мазутом заполняются. Ленінградскія порты сталі асноўнымі для беларускага экспарту ў 2021 годзе пасля ўвядзення санкцыяў з боку Літвы і закрыцця для айчынных тавараў Клайпедскага порту. Прычым Усть-Луга і Прыморск сталі асноўнымі шляхамі для экспарту не столькі нафтапрадуктаў, колькі калію. Аднак удары украінскага войска скіраваныя ў асноўным на нафтавую інфраструктуру. Як бы ёсць ацэнкі, і ацэнкі гавораць пра тое, што гэта застаецца па-ранейшаму не меней чым 75% ад усяго вось гэтага марскога беларускага экспорту. Таму гэтыя порты, яны абсалютна крытычныя для беларускага экспорту. Таму калі яны перакрываюцца, гэта вельмі моцны удар. Менавіта балтыйскія порты ўлады Беларусі разглядаюць як асноўныя для нарошчвання экспарту ў краіны далёкай дугі, Афрыкі, Лацінскай Амерыкі і нават Азіі. Ідзе мадэрнізацыя чыгуначных шляхоў, а ў рэспубліканскім бюджэце на гэты год запланаваныя грошы на рамонт і пашырэнне дарог на Віцебшчыне, якія вядуць якраз у Ленінградскую вобласць. Антон Бяздольны, Белсат.
Учорашні дзень стаўся сапраўдным выпрабаваннем для карыстальнікаў інтэрнэту. Маштабная досатака на расійскага гіганта Ростелекам рэхам адгукнулася і ў беларускіх сетках. Тое, што пачыналася як унутраная праблема суседняй краіны, паралюшавала доступ да папулярных сервісаў і ў Беларусі. Каб адбіцца ад хакераў, Ростелекам уключыў агрэсіўныя фільтры трафіку. Вынікам атакі стаўся калапс папулярных рэсурсаў ад банкаўскіх праграмаў да сацыяльных сетак. Аднак сапраўдны ўдар адчулі геймеры. Сервісы Steam і Battle.net сталі недасяжныя для тысяч беларусаў. Нацыянальны цэнтр абмену трафікам шчыльна завязаны на расійскіх магістральных правайдераў. І калі на ўсходніх вузлах пачынаюцца праблемы, беларускія звесткі папросту застаюцца на лічбавай мяжы. Падобная залежнасць выглядае як страта лічбавага суверэнітэту. Геапалітычна Беларусь сёння гэта кіраваны Масквой прапускны пункт паміж захадам і ўсходам. Наша ваенная эканамічная лічбавая інфраструктура глыбока ўпісана ў расійскую. І калі Расія вырашыць ізалявацца, то Беларусь апынецца на лязе брытвы. Тэхнічны выхад ёсць, але ўсё вырашаецца не на ўзроўні тэхнікі, а на ўзроўні палітычнай волі. Пачыналася ўсё з помпай, а скончылася традыцыйна пшыкам. Лукашенко сабраў чарговую нараду па развіцці беларускай нацыянальнай біятэхналагічнай карпорацыі, на якой заявіў, што, нягледзячы на ўнёсак дзяржавы ў развіццё праекту, аддачы дагэтуль няма. А кіраўніцтва БНБК, маўляў, зноўку просіць дзяржаўнага падтрымання. Вось толькі ці меў ад пачатку гэты праект тыя перспектывы, на якія разлічвалі ўлады, і ці мае яшчэ хоць нейкі шанец на рэалізацыю? Отказы шукаем у наступном сюжете. Целевые показатели производственной программы не достигнуты, сохраняется острый дефицит оборотных средств. Лукашенко абрынуўся з крытыкай на кіраўніцтва беларускай нацыянальнай біятэхналагічнай карпорацыі. Маўляў, прадпрыемства на поўную загрузку магутнасцяў не выйшла, застаецца стратным, нягледзячы на істотнае падтрыманне з боку дзяржавы і 600 мільёнаў долараў ільготных кітайскіх крэдытаў. Это преференции по уплате налогов, гарантии правительства по кредитам, особый порядок отражения курсовых разниц. В уставный фонд предприятия внесли бюджетные средства в размере 226 миллионов рублей. Сённяшняя нарада не першая спроба развязаць праблемы прадпрыемства, якое пачалі будаваць у 2018, а запусцілі ў 2022. Карпорацыя мела перапрацоўваць зерне паводле сучасных біятэхналогіяў для вырабу камбікармоў і кармавых дабавак. Узначаліў тады прадпрыемства былы прэм'ер Кыргызстану Данияр Усенов, які ў 2010 разам з Курманбеком Бакиевым уцёк з краіны і, змяніўшы імя, стаў Даниилом Урыцким. Дешевле, чем в Европе, дешевле, чем в России, дешевле, чем везде. Ужо праз год, напрыканцы 2023-го, Лукашенко заяўляў пра істотныя недапрацоўкі як у загрузцы магутнасцяў прадпрыемства, так і ў рынках збыту. Это имиджевый проект, очень важный технологический проект для нашей страны. Вы знаете, во что он обошелся не только мне, но и государству. А ў 2024 годзе прадпрыемства фактычна перайшло пад кантроль дзяржавы, чыя доля вырасла з 34 до 77%. Але праблемы не зніклі. Эканамістка Настасья Лузгіна ў эфіры Еўрарадыё патлумачыла, што ўнутраны попыт на прадукцыю закрылі яшчэ летась. І гэта толькі 20% ад магутнасцяў карпорацыі. Что касается внешних рынков, здесь ситуация сложнее. То есть не прикажешь там покупателям из Китая там, и России покупать именно белорусскую продукцию, если они этого не хотят делать. И здесь еще вопрос в специалистах, технологиях, насколько, например, та продукция, которая производится в Беларуси, она конкурентоспособна. Але паколькі ўкладзена шмат, дзяржава прадпрыемства не кіне, мяркуе экспертка. Замест таго, каб прыносіць краіне валюту, карпорацыя найверагодней будзе далей выцягваць грошы з бюджэту. Ірына Дарафейчук, Белсат. Дарацца Святлана Ціхановская па дыпламатычных пытаннях Дзяніс Кучынскі наведаў Італію. Прадстаўнік Дэмсілаў правёў перамовы ў офісе прэм'ера-міністркі Джорджы Мелоні і у МЗС гэтай краіны. Сярод тэмаў перамоваў візы для беларусаў, а таксама далучэнне Італіі да міжнароднага гуманітарнага фонду дапамогі палітвязням.
З Вашингтона я прилетел у Рим, и тут так само это не выпадковость, потому что мы так само МЗМС, все премьеры размаўлялі про эту важность этих двух трекаў, амерыканскага гуманітарнага треку, еўрапейскага палітычнага, про баланс і про тое, што Європа, Італія, як країна, яка один з лідерів єврозв'язі, країна Великої Сімерки, каб Італія заховувала свою твердую принциповую позицию по отношению до режиму Лукашенко. Синхронно с працай дарацца ў Рыме афіцыйны візіт на найвышэйшым узроўні праходзіць і ў Іспаніі. Светлана Ціхановская правяла перамовы з прэм'ер-міністрам Іспаніі Педро Санчесам. Дыпламатычны марафон у іспанскай сталіцы працягнецца сустрэчамі са старшынём Сенату і міністрам замежных справаў. Галоўная тэма сустрэчаў – умацаванне падтрымання Беларусі на міжнароднай арэне. Заўтра Ціхановская сустрэнецца з беларускай дыяспарай Іспаніі ды прадстаўнікамі мясцовых медыяў. Агучаны вырак у карупцыйнай справе на Белшыне. Двое топ-менеджераў атрымалі па 14 гадоў калоніі, яшчэ 7 ад 3 до 8 гадоў. Абвінавачванні тычыліся хабарніцтва падчас дзяржаўных закупак сыравіны і абсталявання, а таксама продажу гатовых апонаў са стратамі для прадпрыемства. Падрабязней распавядзе Юлія Цяльпук. Кропка ў шматгадовай карупцыйнай справе з апонавай галіны. Найбольш высокія выракі 14 гадоў за кратамі ва ўмовах узмоцненага рэжыму атрымалі двое з 9 фігурантаў. В ходе предварительного следствия прокурор заключил с 6 обвиняемыми досудебное соглашение о сотрудничестве. Из них двое не выполнили условия такого соглашения. Паводле генпракуратуры абвінавачаныя з 2017 па сярэдзіну 24 года давалі і атрымлівалі хабар за адгрузку апонаў беларускай вытворчасці маскоўскай кампаніі танней, чым сабекошт. У Расіі гэтая кампанія збывала апоны па рынкавай цане. Всего с 2018 года по июль 2024 в качестве взяток получено около 560 миллионов российских рублей. Это более 17,5 миллионов белорусских рублей. Прадстаўнік ініцыятывы Белпол Владимир Жигар лічыць, што схемаю Белшыны следчыя заняліся толькі таму, што яе арганізатары не дзяліліся прыбыткамі з сям'ёй Лукашэнкі. Здесь это, в общем-то, была такая самостоятельная деятельность, именно поэтому такие большие приговора. Но едва ли эти люди будут реально сидеть такое количество лет. Через некоторое количество лет эти люди будут, скажем так, помилованы и будут назначены на определенные должности. Такое уже бывало, в общем-то, не раз. Нават у межах гэтай справы 3 гады таму пад арышт трапіў і гендырэктар Белшыны Андрэй Бунакоў. Лукашенко публічна адчытваў і яго, і чыноўнікаў, якія за яго заступаліся. Он мне звонит. Александр такой был хороший, посадили Головченко, следом Качанова, третье. Ну так что? Получается так. Это наш, этот отвечать не должен. А это БЧБшник, в тюрьму его? Нет, ребята. Для всех закон одинаковый и правила одинаковые. Праз год пасля гэтага Бунакоў без тлумачэння ў рэжыму выйшаў на волю. Больш за тое узначаліў будаўніцтва на той момант важнага для Лукашэнкі праекту беларускага тэрміналу ў порце Мурманску. Сцежку за палярнае кола прабіваў былы прэм'ер Роман Головченко. Значит, на сегодняшний день именно такой расклад для системы выгоден. Может быть, он предложил какие-то действительно такие расклады, которые в конечном итоге плюс работают там семье и в группе приближенных. Суд абавязаў Бунакова кампенсаваць шкоду ў памеры 11 мільёнаў рублёў. Прысуд усім 9 асобам яшчэ не набыў законную сілу і можа быць абскарджаны ў апеляцыйным судзе. Юлія Цяльпук, Белсат. А вы заўважылі, спадарства, вось, як у атачэнні Лукашэнкі ўсе гэтыя дзесяцігоддзі крадуць. І ўсе на тых самых кадрах ужо кралі. Ну, такая цікавая гісторыя. Добра, да іншай.
таксама цікавая гісторыя. Самая старажытная выява чалавека ў Беларусі можа быць старэйшая за егіпецкія піраміды. Унікальны партрэт на ласінай костцы знойдзены на дне возера ў Любанскім раёне Меншчыны яшчэ ў 1985 годзе. Ён мог праляжаць у балотным глеі больш за 10 000 гадоў. Тым часам вакол артэфакта разгарэлася сапраўдная навуковая драма. Каб даказаць дакладны век знаходкі з дапамогой сучасных тэхналогіяў, навукоўцам патрэбны радыёвугляродны аналіз. Даследнікам трэба адпілаваць ад яе фрагмента, паколькі яна ўся пакрытая малюнкамі, давядзецца літаральна знішчыць частку унікальнай выявы. На костцы выразна бачны мужчына з сякераю, і навукоўцы мяркуюць, гэта не папросту паляўнічы, а герой індаеўрапейскіх міфаў, магчымы продак Перуна ці Тора. Для ўсходняй Еўропы такая знаходка абсалютная сенсацыя. Сайты і інстаграмы інтэрнэт-крамы кнігі BY прызнаны экстрэмісцкімі матэрыяламі. Рэсурс належаў Алесю Яўдаху, які нядаўна арыштоўваўся па справе кнігароў. Дзеля чаго дзяржава пераследуе выдаўцоў і распаўсюджвальнікаў літаратуры, і які маштаб на сёння набыў гэты пераслед, ведае Аліна Скрабунова. Рашэнне аб прызнанні сайту інстаграму інтэрнэт-крамы кнігі.BY экстрэмісцкімі матэрыяламі прыняў суд партызанскага раёну Менску яшчэ 23 сакавіка. Але ў адпаведны спіс Мінінфарму яны трапілі толькі цяпер. Разам з кнігі BY рэжым прызнаў экстрэмісцкімі матэрыяламі 3 кнігі нашых сучаснікаў, чые апошнія творы выдаваліся ў эміграцыі, і одну кнігу дзеяча часоў БНР Александра Цвікевіча. Апошняга ўжо рэпрэсавалі ў 1937 годзе, але гісторыя паўтараецца. Это все-таки система, и вот часть этой системы – это вот так называемое признание экстремистским материалом, когда такой юридический формализм, да, когда юридически формально признано, значит, следствия такие, что если, допустим, кто-то будет передавать эту книгу, ну, это распространение уже экстремистских материалов, и либо в библиотеках надо изъять, чтобы никто не читал. Ну, вот система работает. Цяпер сайт кнігі BY не працуе. Інтэрнэт-кнігарня займалася продажам беларускай літаратуры ў Беларусі і па ўсім свеце. Яе заснавальнік Алесь Яўдаха быў затрыманы 17 лютага разам з галоўным рэдактарам выдавецтва «Тэхналогія» Змітром Саньком, перакладчыкам Змітром Коласам, заснавальнікам выдавецтва «Тэхналогія» Вацлавам Богдановичам. Ужо 3 сакавіка КДБ прызнаў экстрэмісцкім фармаваннем няісную кааліцыю друкаваных выдавецтваў, якіх аб'ядноўвае хіба што толькі беларуская мова. У сакавіку на волю выпусцілі 2 – Богдановича і Яўдаху. Пераслед людзей слова да сёння набыў небывалыя маштабы. Яшчэ ў гісторыі незалежнай Беларусі так шырока, так актыўна і так без разбору не прымяняліся такія жорсткія рэпрэсіўныя метады супраць людзей слова і супраць беларускай культуры. І ўжо сёння відавочна, абсалютна ясна, што гэта рэпрэсіі не супраць іншадумцаў, не супраць літаратуры як спосабу змагання з чымсьці, з чым ты не згодны, а менавіта супраць беларускай літаратуры і беларускага мыслення. На 31 сакавіка паводле беларускага ПН у зняволенні трымалі як мінімум 26 людзей слова, а ў спісе забароненых кніг было прынамсі 332 выданні. Аліна Скрабунова, Белсат. Давайте бліжэй да канца выдання зірнем у неба, да навінаў надвор'я. Цыклон Рапунцэль накрыў краіну рэзкім пахаладаннем, шквалістым ветрам і пакінуў па сабе першыя сур'ёзныя разбурэнні. Ратавальнікі МНС працавалі ў рэжыме нон-стоп, аператыўна расчышчалі дарогі ад паваленых дрэваў і дэмантоўвалі хісткія рэкламныя білборды. У сталіцы стыхія не выбірала сродкаў. На вуліцы Варвашэні магутнае дрэва абрынулася папросту ў жылым двары. А ў мікрараёне Лошыца шторм літаральна сарваў дах з прыпынку грамадскага транспарту. Неспакайней было і ў рэгіёнах. У горадні паваленае дрэва пашкодзіла светлавую мачту, а з парапету аднаго з гандлёвых цэнтраў вецер сарваў металічны аркуш. Сіноптыкі папярэджваюць, памаранчевы ўзровень небяспекі захоўваецца. Парывы ветру да 20 метраў за секунду, дождж, град і мокры снег застануцца з намі як мінімум до чацвярга. Чалавецтва афіцыйна пашырыла свае
межы. Касмічны карабель «Арыён» місіі «Артеміда-2» не папросту абляцеў месяц, але і усталяваў абсалютны ўсесветны рэкорд. Экіпаж аддаліўся ад зямлі на 400 000 кіламетраў. Гэта далёка ў глыбіню космасу, і людзі туды яшчэ не заляталі ніколі. Папярэдняе дасягненне належала легендарнаму Аполло-13 і трымалася больш за паўстагоддзя. Самыя напружаныя 40 хвілінаў палёту карабель правёў у радыёценю за адваротным бокам месяца. Калі сувязь аднавілася, астранаўтка Крыстына Коха звярнулася да планеты з кранальнай прамовай. Яна падкрэсліла, цытую, «Мы не пакідаем зямлю, а выбіраем яе», канец цытаты. Цяпер «Арыён» ужо на траекторыі вяртання. Калі ўсё пойдзе паводле плану, касмічныя рэкардсмены прывадняцца ў Ціхім акіяне ўжо 10 красавіка. У аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навінаў у нашых сацыяльных сетках і на старонцы belsat.eu. Ну, інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакае студыя «Белсат», якую я з вялікай прыемнасцю правяду сёння разам з маёй калегай Юліяй Лабанавай. Вітаю, Валерый, вітаю спадарства. Сёння наш госць, бізнесовец, аўтар эканамічнай праграмы на Белсаце Александр Кнырович. Паразважаем з ім пра гучны прысуд кіраўніцтву Белшыны і таксама наш госць падтлумачыць, чаму амбітная беларуская нацыянальная біятэхналагічная карпарацыя так і не стала эканамічным цудам. А разам з юрысткай праваабаронцай Святланай Галаўнёвай мы абмяркуем пытанні блытаніны ў спісе вызваленых палітвязняў, таксама папаўнення ў спісе зняволеных і ліквідацыю некамерцыйных арганізацый у Беларусі, так што заставайцеся з намі. Ну і калі вы заўважылі, спадарства, незвычайная даволі апытанка ў нас сёння, літаральна праз момант патлумачу, што там да чаго. Ну что ж, будем говорить про биотехнологии. У нас же любят, там, как была, что там, электрокомбайн был, там еще что-то там. Ну, уласно мы пытаемся спадарства. Великие сподевы были, так, абсолютно. Ой, там, а на что там, только... Китайские инвестиции. Ну так, толькі вось ані інвестыцыяў, ані вынаходніцтваў. Спадарства, што вам запомнілася вось з гэтых вынаходніцтваў, пражэктаў рэжыму Лукашэнкі? Маем некалькі варыянтаў. Першае, гэта ўсім вядомы калбасуп, і ўсе гэтыя вось халву са шкваркамі, марозіва са смакам дранікаў. Ну вось гэта вось усё. Ёсць яшчэ такое вынаходніцтва іногда не да законов. У нас яно практыкуецца нон-стоп, это иногда стало всегда. Таксама ёсць такі у нас варыянт паказальныя суды ў школах, там і арышты, і суды, вось, як вам такое. Вось. Ну і яшчэ адзін варыянт, вось такі, мы каб культурно это сказать, хотя выглядае это абсолютно бескультурно. Філейныя хованкі для бюлетэняў, калі памятаеце, то выбары у Беларусі яны не толькі ператвораны даўно фарс, але і гэта такі, ну, паказ не модаў, а ну, самых шырокіх частак цела чальцоў выбарчых камісіяў, вось гэтымі часткамі цела. Назіральнікам за выбарамі было ўсё бачна. Дакладна. Толькі вось гэтай часткі іх больш бачна, чым самыя бюлетэні, хаця ты ведаеш, мне здаецца, што можа быць у гэтым нейкая метафора, што вось, калі ласка, паглядзіце уважлівей на тое, куды рухаецца наша краіна. Зараз няма такой неабходнасці ані назіральнікаў замежных, а нічога ў краіне, але ну што ж, галасуйце, спадарства, абавязкова вернемся да вынікаў, падсумуем. А пакуль з працягнутай рукой па падатковую дзяржаўную падтрымку. Менавіта так Александр Лукашенко на сённяшняй нарадзе характарызаваў дзеянні кіраўніцтва беларускай нацыянальнай біятэхналагічнай карпорацыі, якая так і не выйшла на поўную загрузку магутнасцяў. Ну і не гледзячы на маштабнае паводле Лукашэнкі укладанні і льготы, чаканых вынікаў няма. Падрабязней у нашым сюжэце. Праект, які яшчэ некалькі гадоў таму ўлады называлі прарыўным, цяпер сутыкаецца з сур'ёзнымі цяжкасцямі. БНБК, створаная як высокатэхналагічны кластар для вытворчасці кармоў, амінакіслотаў і вітамінаў, так і не дасягнула запланаваных паказчыкаў. До настоящего времени на полную загрузку мощностей биохимического и комбикормового производства так и не вышли.
Целевые показатели производственной программы не достигнуты, сохраняется острый дефицит оборотных средств. Что в этой ситуации делает руководство? Идет привычным путем, с протянутой рукой за дополнительной государственной поддержкой. Напоминаю, в который раз, на это денег в бюджете нет и не будет. Дзяржава ўжо ўклала ў прадпрыемства сотні мільёнаў рублёў, прадставіла падатковыя льготы і гаранты па крэдытах. Асобна каля 600 мільёнаў долараў было прыцягнута ў выглядзе кітайскіх пазыкаў. Ситуация вакол БНБК абмяркоўваецца не ўпершыню. Праблемы з загрузкай, збытам і фінансавымі паказчыкамі фіксаваліся і раней. Апошнія гады на прадпрыемстве мянялі кіраўніцтва. Яно атрымлівала новыя крэдыты і дзяржаўныя гаранты. Цяпер Лукашенко патрабуе канкрэтных вынікаў і ўжо прызначыў адказных. Працоўная група ў складзе прэм'ер-міністра Александра Турчына, намесніка старшыні УНС Александра Косінца і кіраўніка Акадэміі навук Владзіміра Караніка павінна будзе падрыхтаваць прапановы далейшага развіцця беларускай нацыянальнай біятэхналагічнай карпорацыі. Ну што ж, Валерый, давай, пачынай. Добра, гаспадарства. У нас ужо цяпер у студыі Александр Кнырович, бізнесовец, блогер, вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце. Александр, вітаем. Вас. Я чамусьці думала, што ты пачнеш з запытання. Так я, уласна, хотел перапытаць, потому что... Апытанне мяне. Но мы хотели адресаваць адразу нашу апытанку. Ужо галасуюць актыўна наши гледачы. Галоўнае вынаходніцтва рэжыму Лукашэнкі. Вось што б Александр выбраў з прапанаваных варыянтаў, альбо можа нейкі свой. У нас ёсць колбасуп, иногда не до законов, таксама паказальныя суды ў школах, ну і вось гэты філейныя выставы на падліку бюлетэняў. Ну, з прапанаваных нешматлікага такого выбору, у вас невялікі выбор. Хацеў бы пабачыць нешта цікавае і нешта пазітыўнае, но мне падаецца, што паказальныя суды ў школах, гэта, канешне, нас выдзяляе сярод все ж такі еўрапейскіх краін, Беларусь еўрапейская краіна. Напэўна, гэтага няма ні ў Польшы, ні ў Швецыі, ні ў Швейцарыі. 9% галасоў таксама лічаць так, а на першым месцы тое, за што я, дарэчы, прагаласаваў, 72% на гэты момант іногда не да законов, потому что такое універсальна, тут і школы можна, і як выбары фальсіфікуюць, і чым яны толькі не займаюцца. Таму такое вот універсальна ў нас. Ну, магчыма. Але я прапаную ўсё ж такі перайсці да нашай асноўнай тэмы размовы. Сёння адбылася нарада ў Лукашэнкі наконт дзейнасці БНБК. Прадпрыемства цяпер з працягнутай рукой просяць грошы ў дзяржавы, хаця ў 2022 ўсё добра пачыналася, нібы кітайскія інвестыцыі, кітайскія сродкі туды ўкладаліся. План быў пастаўляць прадукцыю на экспарт, большую частку ў Расію менавіта. Чаму не атрымалася? Чаму не купляюць прадукцыю ў Расіі? Но яно і не магло атрымацца, таму што гэта адзін з шматлікіх прыкладаў, гэта зусім не адзіны прыклад, калі дзяржава пачынае інвеставаць і пачынае лічыць сябе чамусьці гульцом на камерцыйным рынку. Гэтая самая амінакіслота, я нагадаю, што там каля 700 мільёнаў агульная колькасць інвестыцый у гэтае прадпрыемства, яно зусім не малое, але мы канкуруем на знешнім рынку, а 80% павінна было ісці на знешні рынок, в першую чаргу у Россию, с буйными китайскими вытворцами. Что такое китайские вытворцы? Звычайны, нормальны. Ён у 3 разы больше за БНБК, у яго танная зерня, танная энергія, і агулам яго сабекошт яго меньше, чым у БНБК. То бок БНБК у момант яго стварэння і не магло быць прыбытковым. І зараз, калі Лукашенко загадаў некаму адказваць на пытанне, а як зрабіць яго прыбытковым, то у мяне был бы толькі адзін адказ. Яго трэба прадаць кітайцам, калі яны яго купяць. Гэта адзін метад, які можа спрацаваць. Ва ўсіх іншых метадах мы атрымаем тое самае, што мы маем і на МАЗе, і на Белшыне, якая сёння ўзгадвалася, напэўна, мы да яшчэ вернемся, і да Светлагорскага ЦКК, і да шмат якіх яшчэ прадпрыемстваў, калі мы прыцягваем крэдыты кітайскія, і потым вешае іх на людзей, на звычайных людзей. Вось зараз кожны з беларусаў можа сябе адчуваць уласнікам гэтага БМБК, які выдаткаў на яго каля $200-300 з кожнай сямейкі гаспадаркі.
патрацілі на яго, і зараз беларусы будуць аддаваць гэтыя пазыкі кітайскія. У вашым сюжэце было не вельмі дакладна, таму што гэта не інвестыцыі, гэта пазыка, якую трэба вяртаць. Ну і, канешне, галоўны паказнік гэтага правалу, гэта тое, што па плану павінна была быць выручка каля 600 мільёнаў долараў, а мы мелі максімум 200 мільёнаў. То бок мы не трапілі ў 3 разы. Но я нагадаю, што гэта наша стандартная схема. Будаваць прадпрыемства незалежна ад таго, дзяржаўнае яно ці прыватнае, як быццам, але зноў зараз яно ўжо дзяржаўнае, і потым з бюджэта плаціць яго даўгі. І гэта проста яшчэ адна схема, якая адрозніваецца толькі тым, што я нагадаю нашим гледачам, што ў пачатку дзейнасці гэтага БМБК за яе адказвала наша вельмі цікавая жанчына Надзея Каткавец, была замміністра сельскай гаспадаркі, і такой чалавек цяжкага лёсу, былы прэм'ер Кыргызстана, які разам з Бакіевым схаваўся ў Беларусі, які нават змяніў паспорт. Ён быў там, як в Кыргызстане яго звалі, я не памятаю, але ў нас ён стаў Даніярам Урыцкім, атрымаў беларускі паспорт, і ён кіраваў на пачатку гэтым праектам. Каткавец еще запомнился вот этими хаотическими ценами. Так. Юлия, я выбачаюсь, я хотел все-таки удокладнить. Все-таки на початку, когда уже зашла говорка, когда это предприемство только его собирались робить, то говорили, что его будуется адмыслова под Колю Лукашенко. И тут все складывалось, что и Коля тут и адукацию отповедную, и биотехнологии у той кірунок, тут и он с китайцами, и вучить китайскую мову, и так далее. И это как бы под яго. А тут атрымліваецца, што Лукашенко, няўжо ж Лукашенко, прычым не са сваёй, а з народнай кішэні, няўжо ж кадай яму гэтых грошай, калі прадпрыемства яшчэ просяць? Дайце яшчэ, беларусы багатыя, там заплоцяць для Колі і 200, і 2000. Ведаеце, гэта вельмі дарагая адукацыя атрымліваецца. Мне падаецца, што калі б Коля працаваў у Кітаі на такім прадпрыемстве, краіне было б лепш, каб ён там працаваў і не траціў бы 700 мільёнаў долараў грошай беларускіх падаткаплатнікаў. І калі мы кажам пра Колю, Коля, у яго шмат вялікіх талантаў, мы ведаем, як ён добра гуляе на фартэпіяна, ці добра гуляе ў хакей, напэўна, неблагі хлопец, але ці ёсць яго досвед камерцыйнай працы? Ці ёсць нейкія прадпрыемствы, якія ён вывел у плюс, каб адразу даваць яму 700 мільёнаў на, вось так, пажыць? Добра, я тады вярнуся да майго пытання, бо БНБК першапачаткова ўсё ж такі пазіцыянавалі як прадпрыемства з кітайскім капіталам, а па выніку бачым, што это ўсё ж такі, як вы казалі, крэдыт, так, і атрымліваецца, што кітайскае абсталяванне за беларускія грошы. Так то тады атрымліваецца, што наша праблема яшчэ ў адсутнасці спецыялістаў, у адсутнасці, дарэчы, адзначалі, што няма за што купіць сыравіну, а атрымліваецца, як з беларускай сыравіны тады немагчыма гэтыя стварыць камбікармы і амінакіслоты. Так, то Кітай, можа, мэтанакіравана ў такую залежнасць паставіў таксама беларускае прадпрыемства. У Кітаі няма мэты зрабіць стратныя прадпрыемствы ў Беларусі. Але ў Кітаі няма мэты зрабіць і прыбытковыя прадпрыемствы, каб яны канкуравалі з кітайскімі прадпрыемствамі на расійскім рынку. Але тое, што вы узгадалі, гэта вельмі істотна і вельмі цікава. Кітай нічога не ўкладаў у Беларусь. Усе кітайскія праекты, а іх было разам больш за 4 мільярды долараў, гэта ўсе праекты праз пазыкі. Кітай не з'яўляецца інвестарам у Беларусі. Так, ёсць малыя кітайскія кампаніі, якія зараз існуюць паркі высокіх тэхналогіяў, але там інвестыцыі дробныя, у мільёнах. А калі мы кажам пра то, што Кітай нешта інвеставаў, будь то BLG, будь то Светлагорскі ЦКК ўжо ўзгаданы, ці наша цэментная галіна, ці дрэваапрацоўка, дзе таксама ёсць і былі кітайскія пазыкі, то гэта ўсё ж такі вонкавыя даўгі. Гэта не інвестыцыі. У такой ситуации мы памятаем, былі падобныя пражэкты. Адзін з іх згаданая дрэваапрацоўка пасля гэтага, пасля вялікіх укладанняў фінансавых, пасля таго, як здарыўся пшык, потым быў разнос, і нешта цяпер пра дрэваперапрацоўку як бы і не чутно. Ці азначае цяперашні публічны разнос і БНБК, што і на гэтай тэме Лукашенко, в прынцыпе, паставіць крыж,
а там ужо выплацяць беларусу, але ўжо па-ціхаму і будзе шукаць нейкае новае для сябе поле. Ну, я нагадаю, что Беларусь платіць гэтыя пазыкі Китаю, платіць, вось ведаеце, вельмі дакладна. Китай нікому не прабачае гэтыя крэдыты. І таксама я з вами згоден, што гэта вось зараз гэта тэма для абмеркавання, але яна сыдзе і патрохі бюджэт будзе плаціць. Прадпрыемства не будзе працаваць у тых памерах, у якіх яно запланавана, 600 мільёнаў долараў выручкі ў год. Яно будзе абяспечваць Беларусь, канешне, гэтымі амінакіслотамі і кармамі, але ніякіх перспектыў у гэтага прадпрыемства няма. І гэта прадпрыемства гэта узор такого кіравання па-лукашэнкаўскі, яго гаспадарня. Калі ён лічыць, што, ведаеце, што нейкі міністр ці ён сам лепей разумее рынок, чым разумеюць адмыслоўцы. Ну так, бо працоўная група была створаная, і вельмі цікава, што Турчын быў, Александр Костін, старшыня УНС, і Каранік у гэтую працоўную групу. Чыноўнікі, якія маюць выпрацаваць план выхаду з крызісу гэтага прадпрыемства. Ну, між тым, Лукашенко вучыў і штатамі кіраваць, і Абаму, і цяпер хваліцца, што і Трампа. Так што чалавек-то вялікая розуму. Ён-то і ў біятэхналогіях нармальна. Між тым, калі сур'ёзна, то ці можам ввогуле ацэньваць нейкі запас трываласці у беларускай, вось такой беларускай эканамічнай мадэлі? Вот колькі яшчэ мы можам вось такіх пражэктаў, куды вваліваць там да мільярда народных грошай, потым ціхенька это кідаць, брацца за штосьці новае. Які ў нас трываласці вось гэты запас? Таму што неяк так выглядае, што мы сапраўды нейкія супергіганты, што можам сабе дазволіць утрымліваць такую дурасць, прычым дзесяцігоддзямі. Ну, ведаць, калі чалавек пачынае піць, ён можа піць доўга, пакуль у яго не адкажуць нейкія, унутры яго органы не адкажуць. Да? І у гаспадарцы таксама. У нас зараз наша гаспадарка больш, чым напалову прыватная. Гэта прадпрыемствы, аб іх не распавядае Лукашенко, аб іх нічога не кажа АНТ, але гэта прадпрымальнікі, якія цягнуць на сябе сапраўды беларускую эканоміку. І таму Лукашенко мае магчымасць штогод выкідваць некалькі мільярдаў долараў на вось такія пражэкты. Чым за гэта плоціць беларускае насельніцтва? Гэта ўзроўнем жыцця. Тое, што зараз у Польшы ў 2 разы, ну калі мы лічым нетта заробак людзей, а магчымасці больш, чым 2 разы, большы, чым Беларусі, гэта вынік вось такой гаспадаркі. Калі б ён увогуле не выдаткоўвала сродкі на вось такія стратныя камерцыйныя праекты, у беларусаў у краіне было б жыццё, значна, магчыма, не ў 2 разы, но адсоткаў на 50 лепш, чым яно ёсць зараз. Гэта можа падоўжвацца і дзесяцігоддзямі, пакуль ёсць прыватная частка эканомікі. Калі ён заб'е прыватную эканоміку Беларусі, тады мы пабачым вось такі ўзровень жыцця, як у яго, ведаеце, у той краіне, дзе ён не так давно быў. У нашай паўночнай... Новы ўзор для пераймання. Канешне. Ёсць яшчэ адзін прыклад ужо не стратнага прадпрыемства, але там быў вынесены сёння гучны прысуд за карупцыю, справа Белшыны. 2 кіраўнікі атрымалі па 14 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму, яшчэ 7 фігурантаў ад 3 до 8 гадоў пазбаўлення волі. Іх прызналі вінаватымі ў атрыманні хабару пры дзяржаўных закупках. Так вось, хацела вас запытацца, выпадак гэта ўсё ж такі на сумленне кіраўнікоў Белшыны або вінаватая сістэма Лукашэнкі, якую ён стварыў? Ўсё ж такі вы тут памыляецеся. Мы прыкладна 2 гады таму, за тыдзень да таго, як былі арыштаваныя ўсё кіраўніцтва Белшыны, у атмасферы распавядалі пра тое, што Белшына, мне падаецца, $500 мільярда. Гэта на працягу дзесяцігоддзя яна працавала ў страты. Таму гэта тое ж самае, гэта той же самы падыход, гэта той же самы метад працы, адрозненне толькі ў тым, што Белшына ніколі не была не дзяржаўнай, яна заўсёды была дзяржаўным прадпрыемствам. Ведаеце, канешне, гэта не праблема саміх кіраўнікоў, але на іх таксама ёсць адказнасць, таму што вось гэтыя хабары, яны ж сапраўды былі. Але мы разумеем, як пабудаваная сістэма. Чалавек прыходзіць на пасаду з вельмі невысокім па мерках яго прадпрыемства, па меркам тым, якім памерам грошай ён кіруе, і ён прыходзіць туды, прызначаны дзяржавай, разумеючы, што ён будзе атрымліваць хабар. І міністры атрымліваюць хабары, і кіраўнікі дзяржаўных прадпрыемстваў, і я ўпэўнены, што няма ніводнага кіраўніка дзяржаўнага буйнога прадпрыемства, якога немагчыма было б сёння затрымаць і закрыць СІЗА ў калоніі, каб ён не паехаў трохі адпачыць, яны доўга не сядзяць.
Ці можна, калі напрыканцы закругляць нашу размову, ці можна гаварыць пра тое, якого памеру ёсць недатрыманая выгода для беларускай эканомікі, для беларусаў за гэтыя гады, маючы гэтыя пражэкты правальныя пастаянныя, маючы гэтую страшэнную карупцыю, маючы выплату запазычанасцяў з бюджэту, а не сцягваць з даўжнікоў і так далей. Ці можна хаця б пра якія гэта ўвогуле лічбы гаворка вядзецца? Таму што я калісьці сустракаў Ярослава Раманчука, падлікі там былі штосьці каля 300 мільярдаў даляраў за гэтыя гады. Ці ёсць нейкая яшчэ? Ну, вы ведаеце, гэта, канешне, падлікі такія вельмі умоўныя. Я бы не закідываў такую уду на 300 мільярдаў долараў, але я ўпэўнены, што калі б у чым галоўная праблема? У тым, што ў нас ёсць рэсурсы, як у тым Простаквашына. Грошы ў нас ёсць, у нас нейкі недахоп ёсць. Так вось, калі б гэтыя рэсурсы размяркоўваліся камерцыйна, яны бы шлі ў выгадныя прадпрыемствы, выгадныя дзяржаве праекты. І, напэўна, наша эканоміка была бы ў 2 разы больше, чым она ёсць зараз. Гэта азначае ў 2 разы большы заробак для людзей, 2 разы больш паспяховая краіна. Я бы ацаніў гэта так. Вось спадарства, вось цана адсутнасці дэмакратыі і вось панавання ў Беларусі таго, што ў ёй сёння пануе. Александр, дзякую вялікі за сённяшнюю размову. Александр Кнырович, бізнесовец, блогер і аўтар праграмы «Атмасфера» на Белсаце, быў госцем студыі Белсат. У Беларусі спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў папоўніўся новымі пазіцыямі. Туды залучылі некалькі беларускамоўных кніг, а таксама інтэрнэт-краму кнігі.by і яе старонку ў соцсетках. У спіс дадалі першы том гістарычных працаў Александра Цвікевіча, беларускага гісторыка, палітыка, міністра замежных справаў ва ўрадзе БНР. Пад забарону трапілі як сучасныя выданні, гэтак і гістарычныя працы. Пераслед людзей слова да сёння набыў небывалыя маштабы. Яшчэ ў гісторыі незалежнай Беларусі так шырока, так актыўна і так без разбору не прымяняліся такія жорсткія рэпрэсіўныя метады супраць людзей слова і супраць беларускай культуры. І ўжо сёння відавочна, абсалютна ясна, што гэта рэпрэсіі не супраць іншадумцаў, не супраць літаратуры як спосабу змагання з чымсьці, з чым ты не згодны, а менавіта супраць беларускай літаратуры і беларускага мыслення, скажем так, мыслення ў беларускім кантэксце. Праваабаронцы паведамляюць пра блытаніну ў спісах вызваленых палітвязняў. Як зазначае праваабарончы цэнтр «Вясна», у дакументах былі пазначаныя прозвішчы адных людзей, а выйшлі на волю іхныя цёзкі, таксама асуджаныя з палітычных матываў. Ну і паводле звестак праваабаронцаў, у спісах на вызваленне, апублікаваных 19 сакавіка, былі дапушчаныя недакладнасці. Гэтак у дакументах значыўся фігурант справы гаюна Александр Махнач, аднак ён застаўся ў няволі. Затое на свабоду выйшаў Уладзімір Махнач і іншы палітвязень з такім самым прозвішчам. Аналагічная сітуацыя адбылася і з журналістам Дмітрыем Наважылавым. Ягонае імя было ў спісах, але на волю ён не выйшаў. Замест гэтага вызвалены Уладзіслаў Наважылаў, якога ў першапачатковых спісах на вызваленне не было. З 2020 года ў Беларусі спынілі існаванне больш за 2000 арганізацый грамадзянскай супольнасці. Гэткія звесткі прыводзяць праваабаронцы. Толькі за апошні месяц стала вядома пра новыя выпадкі ліквідацыі. І паводле экспертаў ціск на сектар трывае. Водля маніторынгу ініцыятывы «Лотренд», гэта грамадскія арганізацыі, аб'яднанні, фонды, прафсаюзы, палітычныя партыі ды іншыя структуры. Больш за палову з іх былі зліквідаваныя прымусова, астатнія пастанавілі закрыцца самастойна. Толькі сёлета ў сакавіку стала вядома пра ліквідацыю яшчэ некалькіх арганізацый, сярод іх фонд дапамогі цяжкахворым дзецям «Кіндер-Віта». Яго прадстаўнікі заяўляюцца не толькі пра закрыццё, але і пагрозы крымінальных справаў. У нашай студыі Святлана Галаўнёва, юрыстка, праваабаронцы цэнтр «Вясна». Вітаем вас. Вітаем. Хацелася абмеркаваць гэтыя тэмы з вамі і перадусім вось гэтую гісторыю з блытанінай у спісах вызваленых палітвязняў. Пра што сведчыць гэтая сітуацыя з Махначом і Наважылавым? Гэта недакладнасці ў складанні спісаў або, магчыма, было, што адмыслова
каб нашкодзіць, вось была такая гісторыя зробленая? Ну, мы не ведаем дакладна, але хутчэй за ўсё гэта проста блытаніна на тым ці іншым этапе адбылася, бо аднолькавыя прозвішчы, але розныя імёны. І гэта усе гэтыя працэсы, яны такія праходзяць праз шматрук, гэтыя спісы, і пакуль да нас трапляюць і да розных ініцыятыў, то так, хутчэй за ўсё, гэта проста была блытаніна ці ўжо на этапе атрымання інфармацыі, ці на этапе, магчыма, таксама перадачы інфармацыі пра то, каго прапанавалі да вызвалення. Безумоўна, мы цешымся вызваленню кожнага палітвязня, але які лёс будзе з гэтымі людзьмі, якія ўсё ж такі засталіся за кратамі, а меліся выйсці? Што робіць, можа быць, праваабаронцы? Мы спадзяемся, што яны, як і ўсе іншыя палітвязні, будуць у хуткім часе таксама вольныя. І таму спадзяемся на гэта. Светлана, між тым, якби, тое, што там паблыталі, тому што, там тысячы людзей сядзяць, і дакладнай колькасці невядома, падумаеш, там прозвішча паблыталі, але ці не ёсць гэта адлюстраванне таго, як ввогуле да закону ставяцца цяперашнія ўлады Беларусі, таму што, здавалася б, это ж не проста пераблытаць, які бохан хлеба ў краме купіць, это лёс чалавека па вялікім рахунку. І вось такое наплявательство, такое вось стаўленне, якая розніца, каго выпусцілі, што гэта як не адлюстраванне таго, як да закону ставяцца цяперашнія ўлады краіны? Ну так, зноў-такі мы не ведаем, на якім этапе дакладна і чаму так адбылося, то, можа быць, гэта блытаніца ўжо потым была, але што ёсць такі падыход у дзяржавы, у беларускіх уладаў, гэта дакладна. Няма такога, што людзі на першым месцы, на жаль, і тут таму мы не чакаем нейкай вялікай увагі да інтарэсаў людзей і да інтарэсах блізкіх тых, хто вызваляецца. Вось калі нават гаварыць пра як выконваюць дамоўленасці з амерыканскім бокам цяперашнія ўлады Беларусі, то вось і не тых выпускаюць, альбо як са Статкевічам выпусцілі, потым зноў кінулі ў турму. Як сабе хочуць. 17 новых палітвязняў сёння праваабаронцы залучылі да спісу 17 новых палітзняволеных. Акрамя ж гэтага, ёсць жа звесткі пра тое, што людзі, нават которые выходзяць у Беларусі. Здавалася б, вялікая перамога, што людзям дазволілі застацца ў Беларусі. Аднак даходзяць звесткі пра тое, што і там не ўсё добра з правамі, там і з дакументамі ў людзей праблемы, і немагчыма... Банкаўскі рахунак адкрыць, і нейкія прэвентыўныя затрыманні. Ці фіксуюць праваабаронцы вось гэта, і як гэта ацэньвае праваабарончая супольнасць? Як што? Так, з аднаго боку мы бачым, што і пераслед працягваецца і ў дачыненні да тых, хто, як аб'явілі ўлады, памілаваны, і да тых, хто вывезены з краіны, і да тых, хто застаўся ў краіне, бо палітвязні, якія выйшлі на волю і засталіся ў Беларусі, яны ідуць па такім стандартных працэдурах да былых асуджаных, яны на кантролі ў РАУСа, яны павінны хадзіць туды адзначацца, у тых, хто унесены ў спісы тэрарыстаў, ёсць абмежаванні на банкаўскія рахункі, на сім-карты, то яны ўсё яшчэ і пад абмежаваннямі вялікімі, гэта ўсе людзі, і таксама пад ціскам, бо з імі робяць так званыя прафілактычныя гутаркі. Некаторыя людзі паведамляюць, што іх спрабуюць скланіць да супрацоўніцтва. То бок для іх уся гэта гісторыя пераследу, яна не скончылася вызваленнем. Як бы гэта смешна не гучала ў цяперашніх рэаліях, але наколькі гэты пераслед людзей, якія фармальна былі вызвалены, наколькі ён законны, наколькі ён адпавядае нават цяперашняму заканадаўству Рэспублікі Беларусь? Ці там ёсць такія нормы, што можна гэтых людзей пазбавіць іх правоў? Ёсць нормы аб памілаванні, і памілаваць можна, але не пад умовай, як гэта у выпадку Мікалая Статкевіча, і не пад умовай дэпартацыі з краіны, як гэта адбылося са шмат кім. Але ўсё тое, што адбываецца, далейшы кантроль людзей, якія вызвалены з турм, ён усталяваны ў заканадаўстве.
Усё ж такі ці можна пакласці канец гэтаму свавольству, якое цяпер адбываецца ў Беларусі, бо, як памятаем, Джон Коул заклікаў Лукашэнку не садзіць новых палітвязняў, што яны ведаюць пра гэтую сітуацыю. Сёння інфармацыя, 17 новых чалавек зноў прызнаныя палітвязнямі. Даведваемся, што выпусцілі не тых людзей, якіх падавалі ў спісы. Усё ж такі ёсць у Злучаных Штатаў, на вашу думку, магчымасць неяк дабіцца канца гэтых рэпрэсіяў? Думаю, што ёсць магчымасць, прынамсі, панізіць іх узровень, то бок не набіраць новых палітвязняў, бо за месяц мы прызналі 40, больш за 40 людзей, і вось апошняя заява — это 17 новых чалавек, так. Вы даносіце гэтую інфармацыю? Так, і то бок можна прынамсі не пераследаваць новых людзей, і гэта ўжо будзе вялікае дасягненне, і не пераследаваць тых, хто адбыў свой тэрмін ці быў памілаваны, і гэта таксама будзе ўжо вялікае дасягненне, і гэта тое, над чым можна працаваць з прадстаўнікамі ЗША і прадстаўнікамі іншых краін, каб яны дамагаліся гэтага ад Беларусі. Светлана, а ці вядзецца маніторынг па парушэнні іншага кшталту правоў чалавека, таму што мы ведаем, што не толькі сітуацыя цяжкая з палітвязнямі і з вызваленымі, тых, хто затрыманы, і з выгнанымі з краінай. Літаральна на днях, напрыклад, беларускі хельсінскі камітэт, которые ліквідавалі яшчэ ў 2021 годзе, цяпер прызналі экстрэмісцкім фармаваннем. Вось эта вайна супраць журналістаў, ведаем, цяпер затрымалі таксама і журналістаў, супраць праваабаронцаў, она таксама працягваецца. Ці вось тут маніторынг таксама адбываецца, і куды ён ідзе, ці ідзе ён у міжнародныя структуры, таму што, наколькі мы разумеем, гэта адзіная сёння магчымасць неяк паўплываць на рэжым Лукашэнкі. Так, беларускія праваабаронцы манітораць сітуацыю аб нарушэнні розных правоў і свабод у краіне, і у тым ліку вялікая ўвага да антыэкстрэмісцкага і антытэрарыстычнага заканадаўства і мер, якія яна дазваляе рабіць дзяржаве. І гэтым займаецца не толькі вясна, а шмат іншых праваабарончых арганізацый. І мы ўвесь час даносім гэтую інфармацыю, збіраем яе і аналізуем так. Вашыя калегі, праваабарончы цэнтр «Ло-Тренд» зрабіў маніторынг стану грамадскіх арганізацый у Беларусі і паведамілі пра 2020 арганізацый, якія закрыліся з 2020 года. То бок татальная зачыстка вось гэтага поля недзяржаўных арганізацый адбылася ў Беларусі, і 700, як паведамляюць, нібы закрыліся дабравольна. Мы можам казаць пра дабравольнае закрыццё арганізацыі, або у якіх умовах заставаліся працаваць гэтыя арганізацыі? Ці можам сказаць, што іх штосьці падштурхнула да закрыцця? Так, калі мы кажам пра арганізацыі грамадскія, якія закрыліся з 2020 года, то заўсёды варта падкрэсліваць, што ёсць арганізацыі, якія былі зачынены па рашэнню ўлад, напрыклад, па рашэнню Верхоўнага суда, як гэта адбылося, напрыклад, з беларускім хельсінскім камітэтам яшчэ ў 2021 годзе, і як адбылося з шматлікімі іншымі арганізацыямі. Але таксама ёсць вялікі шэраг арганізацый, якія ў так званым стане ліквідацыі па сваёй ініцыятыве, свайму жаданню. І вельмі часта гэта арганізацыі, якія вымушаны былі так зрабіць, і гэта і прамое ўздзеянне рэпрэсій, затрыманні, обшук офісаў, і ўскоснае, паскольку агулам атмасфера ў краіне часта робіць немагчымым далейшую працу некаторых арганізацый. Вось адзін з такіх яскравых прыкладаў, напэўна, фонд Кіндер-Віта, які дапамагаў анкалагічна хворым дзецям. Яго таксама зачынілі, не зачынілі, прызналі
экстремистским, калі я не помыляюся, выправіце мяне, Ну калі там я помыляюся. навешалі на іх палітыкі. Так. І застаецца пытанне, ці ёсць у краіне яшчэ легальны спосаб збору грошай, нейкай дапамогі тым людзям, якія гэта патрабуюць, калі няма ані дзяржаўных арганізацыяў, калі зборы грошай прызнаюцца нечым зборам у экстрэмісцкіх мэтах або вешаюць невыплату схаваныя падаткі, нейкія такія справы. Такіх магчымасцей становіцца ўсё менш і менш, паколькі і як бы замінаюць магчымасці адчыніць нейкія неўрадавыя незалежныя арганізацыі, якія будуць працаваць з нейкімі сацыяльнымі праблемамі. А па-другое, і сродкаў да фінансавання гэтай ўсёй дзейнасці вельмі абмежаваныя, і таму няма нейкай шырокай магчымасці нават збіраць нейкім фандрайзінгам сродкі. Таму такіх ініцыятыў становіцца ўсё менш і менш, і часто тыя, хто застаюцца, яны ці звязаныя з дзяржавай, ці проста недастаткова вядомыя і правереныя, каб можна было давяряць і ведаць, што вот яны там неяк сумленна дзейнічаюць. Але быццам бы яны ўсё яшчэ ў краіне ёсць, і плюс ёсць проста актывісты, якія ў прыватнай якасці, блогеры, якія збіраюць у ліку на онкахворых дзяцей донаты, там нейкую дапамогу, і робіць усё магчымае, што можна ў гэтых умовах. Але тут, напэўна, вельмі важна для такіх арганізацый, каб працягваць, і для людзей, якія займаюцца гэтай справай, каб працягваць штосьці рабіць, то не вельмі шмат свяціцца, не быць вельмі публічнымі. Не ведаю, як прыстойна акрэсліць тых, хто, маючы сілу і ўладу, ваюе з анкахворымі дзеткамі, з кніжкамі. Я ўжо не кажу нават пра палітычных апанентаў. Дзе сумленне ў гэтых людзей? Пра што яны думаюць? Такое рытарычнае пытанне. Святлана, дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову, таксама у вашай асобе, усім праваабаронцам беларускім за вашу неацэнную дзейнасць. Ну а мы спадарству нагадаем, Святлана Галаўнёва, юрыстка праваабарончага цэнтру «Вясна» была з намі ў студыі. А цяпер наша сталая рубрыка «Жыццё рэгіёнаў», якую мы рыхтуем разам з рэдакцыяй БГ Медыа. У горадні закрылі доступ да гэтак званай сакрэтнай назіральнай пляцоўкі. Адразу пасля таго, як відэа пра яе стала папулярным у тык-току. Гаворка пра лавачку ў садзе каля бернардынскага касцёлу, адкуль адкрываецца цудоўны від на цэнтр гораду. Я таксама раней, пакуль меў магчымасць быць у родным горадзе, часцяком там бываў. Відэа апублікавала мясцовая мастачка і блогерка Кацярына Забеліна. Яна паказала ціхае месца, з якога відаць бераг, мост праз Нёман і Градзенскі драматычны тэатр. Кацярына кажа, раней доступ быў свабодным, без абмежаванняў і папярэджанняў. Ну, аднак пасля шматлікіх праглядаў тык-току праход закрылі, у соцсетках спрачаюцца, адны вінавацяць блогераў за празмерную папулярнасць, іншыя улады за імкненне абмежаваць доступ. Пры гэтым у горадні ёсць і супрацьлеглы прыклад. Каля новага замку цяпер уладкоўваюць новую назіральную пляцоўку. Ну, я ад сябе яшчэ дадам, вось я калі там сядзеў на тым месцы, то я з іншага боку агароджы, непасрэдна там, дзе сама гара, вось калі ёсць магчымасць, туды прыходзьце спадарства, хто бывае ў горадні, альбо хто жыве таксама ў горадні. Вось не з боку касцёла агароджа, а вось з боку драмтэатра, і вось такі від будзеце, у вас нібыта крылы за спіною з'яўляецца, бо вы панад ліхтарамі, панад гэтымі тралейбусамі, аўтобусамі, вось такія віды. Ну, а мы перанесемся таксама ў вельмі жывапіснае месца, ў Віцебск. Улады вырашылі там шматгадовую праблему стыхійнага гандлю каля Чкалаўскага рынку. Гандляроў, якія дзесяцігоддзямі прадавалі ежу наўпрост з тратуара, фактычна выціснулі са звыклых месцаў. Ну і цяпер ім прапаноўваюць новыя, цывілізаваныя ўмовы, але не ўсе называюць гэтую змену добраахвотнай. Пляцоўка ўздоўж вуліцы Чкалава доўгі час заставалася месцам, дзе дачнікі і пенсіянеры прадавалі ўраджай, нягледзячы на штрафы і пастаянныя міліцэйскія рэйды. Толькі за кароткі перыяд у 2023 годзе да адказнасці прыцягнулі больш за 40 чалавек.
Сёлета ў красавіку сітуацыя змянілася. Гандляроў адправілі пад навесы ў спецыяльна абсталяваную зону. Дзяржаўныя СМІ ўжо назвалі гэта сацыяльным поспехам. І перанесемся ў Магілёў. Чарговы сігнал пра небяспечныя дзіцячыя пляцоўкі. Мясцовая жыхарка паказала двор на вуліцы Каштанавай, дзе паводле яе гуляць з дзіцём проста немагчыма. І гэта на фоне рэгулярных справаздачаў чыноўнікаў пра кантроль і бяспеку. На здымках зламаныя аб'екты і патэнцыйная небяспека. З горкі нельга з'ехаць, бо ўнізе тырчаць камяні. На лазалках няма некаторых элементаў, і туды можна праваліцца. Можа праваліцца нага дзіцяці, напрыклад. А рэляў няма ввогуле. Пры гэтым праверкі ў горадзе праводзяцца рэгулярна. Санітарныя службы ўжо прызнавалі, што не ўсе пляцоўкі ўтрымліваюцца належным чынам. Пракуратура таксама патрабавала ліквідаваць парушэнні, у тым ліку звязаныя з бяспекай дзяцей. Ну што ж, спадарства, застаецца нам толькі падсумаваць наша пытанне. Дзякуй усім, хто галасаваў. 72%, нязменна засталася лічба. З тых, хто прагаласаваў, лічаць, што галоўнае вынаходніцтва рэжыму Лукашэнкі – гэта іногда не да законов. Спадзяемся, што гэтае вынаходніцтва кане ў лету на сметніцу гісторыі разам з гэтым рэжымам. Сумнае вынаходніцтва, я вось думаю, што каўбасу часамі мог бы і прыдасца. Ну, нам-то з табой як яго пакаштаваць? Нам-то не. У нас же иногда не до законов. Спадарства, на гэтым у нас усё. І дзякуем за ўвагу. Для вас працавалі Валерый Руселік і непараўнальная Юлія Лабанова. Да хуткай сустрэчы.